Просім у хату, гостійки наші. Але зойдем у хату, якої набула ще не так давно, а часом зустракається і зараз. Спочатку трапляємо сенси. Яни і зараз служать для господарчих мет. Тут відри, цебри з розною розністю, маслобойки. Другие двери ведут у холодные покои. Их 1-2. Ранее господиня улетку выносила сюди кросний, ткацький станок, бо у самой хаті горача. Тут же улетку спали старейшие. Для молодых служила и служит адрина з сеном. Ранее зредку, а теперь досить часто у холодной полові есть и грубка. Так что при випадку наезд гостей ті еще нечто можно разместить протьму людей. У минулому стагодді, коли шафов, вядомо, не було, а у куфри, скрині, не все змяшчалося, тут стояли и кублы с лишним оденнем и іншим добром. Цяпер у хату вигляд яе для кожної мясцовасці быў розны. У даўніну бывалі хаты з комінам. Цяпер комінам завецца печны дымаход, плеценым і абмазаным гліною конусам, пад якім на жароўні ці свечніку гарэла лучына, а дым ішоў комінам прастоль і страху. Бывалі хаты з вялізным, таксама абмазаным каўпаком ля ачага, дзе ў зімнія ночы там было цяплей, збіралася прасці і майстраваць уся сям'я. Ды і ў розных мясцовасцях хаты былі розныя. Але найбольш тыповы выгляд быў такі. Ля ўвахода справа мыцельнік, месца для мыцця посуду і кухонных рэчаў. А пасля печ. За печью по правой стене пол, нары, а под полом складали розные рэчы. Але ўжо тады замест пола часто стояли широкие ложки, один з завескою для гаспадара. Уздоўж астатніх двух стен ішлі широкие лавы, часам з тканымі налаўнікамі. На іх сядзелі і ноччу маглі спаць, асабліва калі бывалі госці. Часам гостей клали и под лаўкі, залежна ад стану. У беларускай ананімнай паэме 19 стагоддзя «Тарас на Парнасе», дзе іранічна апісваецца гулянка грэчаскіх багоў, былі такія радкі. І кожны бог так разгуляўся, што ж не можа ўдзяржаць, а хто гарэлкі насцябаўся, таго пад лаўкі клалі спаць. Перад лаўкамі стол, заўсёды дужа белы, бо яго часта скрэблі ножом. Стол і лаўкі часцей за ўсё былі з тоўстых дубовых дошак. Ля той стенкі, дзе дзверы стаялі куфры і узімку гаспадыніны кросны. З упрыгожанняў былі абразы на покуце, ці старажытныя, ці наіўныя, уніяцкіх яшчэ часоў, дзе святыя былі ў беларускіх народных вопратках. Асаблівым поспехам карыстаўся святы Юры, які забівае дракона, і святы Мікола за сваё сялянскае паходжанне і за тое, што па беларускай легендзе аднойчы ўратаваў адзіную кабылку беднага мужика, якая заблукала ў лесе. Не даў раздзерці ваўкам і памог ажарабіцца, а пасля прывёў гаспадароў. Згодна павер'ю, калі жарабятка падрасце, то на ім паедзе той, хто дасць волю народу. І яшчэ адно упрыгожанне тканыя посцілкі. І вядома ж,
Ручнікі. Мноства. Раней вакол абразоў і акон. Цяпер каля карцін і партрэтаў. Ручнікі ў нас на Беларусі таксама розныя па мясцовасці і дужа разнастайныя. Узоры іншыя, чым у суседзяў, хаця ёсць і падобныя. Галоўная розніца менш раслін і кветак. Арнамент часцей геаметрычны, меней чорнага колеру. Пераважае вясёлка, жоўты, чырвоны, блакітны, сіні і іншыя такія колеры. Ну вось. А цяпер, пакольку я кіпскаватая танцорка, то пайду танцаваць ад печы. Печ – гэта цеплыня. Печ – гэта здароўе застуджанае. Печ – гэта і гарачая смачная ежа. На поўначы печ дужа вялікая і простая. Хіба што з пячуркамі для запалак і лучыны на распал. Дзесятку выступак і ніш, у якіх гліняныя збанкі, ліверы. Тут ёсць дзе ўстанавіць спарыш. 2 гаршкі, злучаныя з ручкай, каб насіць на поле абед. Зараз у наш час печ выцясняецца плітамі і плітамі газавымі, але пакуль ёсць у многіх хатах. Дзе печ, там і тое, што з печы.